Лето. Самый час подорожничать по Беларуси. Калі вы давно хацелі ўбачыць Мінск, цяпер самы лепшы момант. Расскажем, як доехать, куды сходить и где пригожа отпочить у центре города. У Беларусь можна прыехаць некалькімі спосабамі: самалётам, цягніком або на аўтамабілі. Калі вы летите самолетом, вы прибываете у национальный аэропорт Минск. А далей усё проста. Да горада можна даехаць на таксі, аўтобусам або на маршрутцы. Калі вы едзеце цягніком, гэта вельмі зручна. Выходите из вокзала, и перед вами амаль самое сердце города, знакомитые ворота Минску. Адсюль вы можете сразу пачынаць сваю прагулку па горадзе. Пачніце з праспекта Незалежнасці, шырокага, прыгожага і вельмі мінскага. Тут плошчы, архітэктура, кавярні, крамы і асаблівая атмасфера вялікага спакойнага горада. А потым абавязкова зазірніце ў верхні горад. Площадь Свободы, ратуша, старые вулачкі, музыка, летние террасы. Увечары здесь асабліва прыгожа. Яшчэ одно место, якое варта ўбачыць – Траецкае прадмесце. Гэта адзін з самых атмасферных куткоў Мінска. Набережныя, масты, спакойныя прагулкі каля вады. А калі хочацца больш жыцця і руху, ідзіце на Зыбіцкую або Кастрычніцкую. Там бары, музыка, стрит-арт і сапраўдная вячэрняя атмасфера. А пасля доўгай прагулкі важна правільна адпачыць. У цэнтры Мінска ёсць месцы, дзе можна перавесці дыханне, выпіць нешта халоднае і проста расслабіцца. Напрыклад, зазірнуць да нас. Пасля дарогі прагулкі прыгожых відаў самы час проста выдохнуць. Мінск умее сустракаць прыгожа. Прыязджайце ў Беларусь Гуляйце па Мінску. і прыходзьце да нас у госці.